Антенны смотрят вдаль за облака, сигналы посылая ввысь незримо. Свой юбілей 127-я гвардзейская ордэна Чырвонай зоркі брыгада сувязі, упраўлення аднаго з батальёнаў якой дыслацыруецца ў Баранавічах, вырашыла раздзяліць сваё свята разам з гараджанамі. У самым цэнтры горада быў арганізаваны паказ ваеннай сувязной тэхнікі, а таксама ваеннага адзення і ўзбраення. Сакрэтнае сувязное абсталяванне дэманстраваць, канешне, не сталі, але падкрэслілі, што ваенная сувязь ідзе ў нагу з прагрэсам. Сейчас повсеместно внедряются новые информационные технологии. На сегодня современный стационарный узел связи из себя представляет совокупность цифровых устройств, позволяющих предоставить корреспонденту услуги телефонной, как открытой, так и закрытой связи, обмен документальной информацией, передачу данных, видеоконференц-связи. Сёння ў складзе брыгады 23 вузла сувязі, якія размешчаны па ўсёй краіне. Асабовы склад злучэння больш за 700 чалавек. Вялікая частка з іх прадстаўніцы прыгожага полу. Так исторически сложилось, что в войсках связи служит много женщин. В 127-й бригаде связи 30% женщин от всего личного состава. Я служу в войсках связи уже 23 года на разных должностях. Работа моя сложная, требует от меня много знаний, терпения, усидчивости. Но я еще ни разу не пожалела, что я работаю в войсках связи. Прыехалі на свята і ваеннаслужачыя іншых родаў войск. І юбіляраў, і гараджан, якія прыйшлі на свята, уразіла майстэрства, з якім разведчыкі і дэсантнікі выконвалі прыёмы рукапашнага бою, элементы тактычнай стральбы і імітацыі бою ў горадзе. Але кожны з гэтых байцоў добра ведае, што ніякія прыёмы не дапамогуць заваяваць перамогу, калі не будзе сувязі і будзе немагчыма кіраваць арміяй. Скажу вам так, что любую учебно-боевую и боевую задачу отдельный род войск в принципе выполнить не сможет. Поэтому нужно взаимодействие разведки, связи, артиллерии и так далее. Буквально полгода назад на учениях «Запад-2017» мы взаимодействовали с бригадой 127-й. Очень приятно было с ними взаимодействовать, так как одно из хороших соединений, потому что если не будет связи, не будет победы. Потому что благодаря ним была выполнена задача успешно и на оценку отлично. За 75 гадоў сваёй актуальнасці ваенная сувязь не згубіла. І хаця тэхналогіі пайшлі далёка наперад, нязменнай застаецца галоўная каштоўнасць гэтых войскаў – людзі, якія тут служаць. Даже самая современная аппаратура, если она попадет в руки неграмотного специалиста, то она из себя будет представлять просто кусок железа. Поэтому специалисты нашей бригады – это мастера своего дела с большой буквы. Сегодня хочу, пользуясь случаем, сказать всем огромное спасибо за их работу. Алена Раку, Диана Мишук, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».